Кніга Псальмаў, Псальм 7. Жальба Давіда, якую выспяваў перад Богам дзеля Куша Бэньямінава. Госпадзі Божа мой, на Цябе спадзяюся, уратуй мяне ад усіх тых, што чыняць мне пераследы, і вызвалі мяне, каб не схапіў хто, як леў, душы маёй, разрываючы яе, пакуль няма таго, хто ўратаваў бы. Госпадзі Божа мой, калі учыніў я нешта, калі ёсць няпраўда ў руках маіх, калі вярнуў я благое тым, што мне аддавалі назад благое, калі ушанаваў непрыяцеля свайго марнага, дараваўшы яму, няхай вораг чыніць пераслед душы маёй і схопіць і растопча па зямлі жыццё маё, і славу маю перакіне ў попел. Паўстань, Госпадзе, у гневе Тваім, і ўзнясіся супраць лютасці непрыяцеляў маіх, і паўстань, Божа мой, на судзе, які Ты запавядаў. І хай сход народаў акружыць Цябе, і над ёю вярніся ізноў на вышыню. Госпад судзіць народы. Судзі мяне, Госпадзе, паводле справядлівасці маёй і паводле незласлівасці маёй, якая ёсць ува мне. Хай спыніцца зласлівасць грэшнікаў, а справядлівага умацуй, справядлівы Божа, што пранікаеш у сэрцы і ў лоні. Успамога мая у Бога, які ратуе шчырых сэрцам. Бог, суддзя справядлівы і магутны, гневаецца штодня. Ці не агаліў ён ізноў меч свой, ці не нацягнуў лук свой і не падрыхтаваў яго. І падрыхтаваў ён сабе смяротную зброю, стрэлы свае зрабіў агнявымі. Вось чалавек затаіў у сябе несправядлівасць, даў пачатак жалю, спарадзіў няпраўду. Пачаў капаць калтаван і выкапаў яго, і ўваліўся ў яму, якую зрабіў. Абернецца жаль яго на галаву яго, а зласлівасць яго спадзе на патыліцу яго. Спавядаюся Госпаду паводле справядлівасці яго і буду спяваць псальмы імю Госпада Найвышэйшага.